Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Прыемна, калі малады чалавек, выбіраючы прафесію, ведае, што ён хоча і дасягае пэўных здабыткаў у гэтай прафесіі. Я спадзяюся, што вось моя сённяшняя суразмоўца гэта робіць і робіць дастаткова паспяхова. Я пачну з цытаты. Кніга ў маім жыцці была заўсёды, але прыйшоўшы ў выдавецтва, адчула, як яна павінна стварацца, каб ад рукапісу дайсці да тыражу. Вот гэта кажа моя сённяшняя госця, намеснік галоўнага рэдактара выдавецтва «4 чвэрці» Жанна Клімянок. Вітаю вас, Жанна. Вітаю вас, Навум Яковлевич. Жанна Клімянок, рэдактар, філолог, нарадзілася ў Светлагорску, ў Гомельскай вобласці, дзе скончыла гімназію. У 2009 годзе паступіла на філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Пасля яго заканчэння па спецыяльнасці беларуская філалогія у 2014 годзе, прайшоўшы няпросты конкурсны адбор выдавецтва, прыйшла працаваць у «4 чвэрці», дзе зараз з'яўляецца намеснікам галоўнага рэдактара. У складзе выдавецтва стала ўладальнікам шматлікіх узнагарод. Кнігі, над якімі працаваў калектыў, атрымалі прэміі нацыянальнага конкурсу «Мастацтва кнігі». Як вы прыйшлі у філалогію, як вы захапіліся менавіта беларускай філалогіяй? Светлагорск – горад новы, малады, і там жывуць людзі самых розных нацыянальнасцяў і прафесій. І вось беларускае слова, кніга, чым прывабілі вас? Беларускае слова захапіла, канешне, са школы. Настаўніца беларускай мовы, Хоміч Тацяна Владзіміровна, прапанавала паўдзельнічаць у алімпіядзе па беларускай мове. Я да гэтага руху алімпіяднага далучылася, з'ездзіла на рэспубліканскі этап, пабачыла, што гэта вельмі цікава. Аднадумцы, па-першае. Па-другое, спаборніцтва такое для школьнікаў, яно вельмі патрэбнае. Тады выпрабоўваеш свае сілы, глядзіш на астатніх. Я паглядзела, убачыла, што вельмі дружная каманда ў ліцэі БДУ была. І пасля 9 класа я ўжо паступіла мэтанакіравана ў ліцэй БДУ на спецыяльнасць беларуская філалогія. І вось там зноў настаўнікі, зноў людзі, якія любяць беларускае слова, яны яго любяць настолькі, што хочацца заражаешся ад іх. І быў там такі цікавы настаўнік, ён выкладаў і на філфаку, і ў ліцэі БДУ, Важнік Сергей Александрович. І вось калі я 18-гадовая вырашала, куды паступаць далей, што мне рабіць у жыцці, я прыйшла да яго і сказала: Сергей Александрович, хочу быць як вы, займацца мовай, быць даследчыкам у лінгвістыцы, што вы параіце? І ён падтрымаў. Ён прачытаў верш, радкі з якога памятаю да сёння. Вось, ён прачытаў з Разанова: калі усе згублены ключы, калі ні шансу, а нічога, ты ўсё ж ідзі, любі, крычы і пасягай на перамогу. Вы прыйшлі ў філалогію, але далёка не кожны філолог становіцца рэдактарам, далёка не кожны філолог мае дачыненне непасрэднае з кнігай. Вось конкурсны адбор прайшлі і прыйшлі ў выдавецтва. Вось хто быў першым настаўнікам, хто даў такую пуцёўку і чаму вы так затрымаліся ў выдавецтве? Адчыніла дзверы гаспадыня выдавецтва Ляна Фёдоровна Ансух, добразычлівая, інтэлігентная жанчына, якая любіць кнігі. Яна была ўзорам на той час. Я была магістранкай філалагічнага факультэта. З кнігай, канешне, я працавала прафесійна падчас вучобы, але даведацца, як яна робіцца, і быць чацвярцінкай, мне давялося на першай пары. Яна ўзяла пад крыло маладога такого спецыяліста і апекавалася, каб я прайшла тыя этапы, якія павінны прайсці малады рэдактар, што ён павінны ведаць па падрыхтоўцы кнігі, каб яна ад рукапісу да тыражу дайшла, якія гэта крокі, скажам так.
Вось яна была маім першым настаўнікам, хаця ў выдавецтве працуе цэлы калектыў над кнігай. Трэба сказаць, што гэта не праца аднаго чалавека, гэта цэлая калектыўная, сумесная. Вось выдавецтва, яно шматпрофільнае, но выдавецтва, якое, ну, скажам, спецыялізавалася спачатку на нотнай літаратуры, на музычнай літаратуры. А вось цяпер яно выпускае самыя розныя кніжкі. Скажыце, вось які шлях ад рукапісу да, скажам, вот ужо гатовай прадукцыі, гатовых кніжак, якія выходзяць у вас? Выдавецтва ўжо амаль 30 гадоў працуе, і сфера гэта духоўная нацыянальная культура. Нотамі займалася недоўга, таму што галоўны рэдактар адчула патрэбу ў выданні больш шырокага спектру літаратуры. Так? Гэта была і літаратурна-мастацкая, гэта былі мастацкія альбомы, гэта была кніга пра Мінск, яе першая. Каб дайсці да тыражу, трэба з кнігай папрацаваць, канешне, і з аўтарам, і рэдактарам, і карэктарам, і дызайнеру, а часам і перакладчыкам, аформіць яе, каб яна прывабна выглядала і каб яна матэрыялізавалася. Паліграфічная таксама вытворчасць вельмі важна, каб была якасна. Я вось таксама адной цытатай скарыстаюся, што вось вельмі цяжка, калі тэма глыбокая, цікавая, са старажытнымі каранямі, то там трэба пакапацца, каб слова трапнае знайсці. Вось рэдагаванне такіх вот кніжак спецыялізаваных, скажем, бортніцтва. Канешне, гэта папрацаваць над гэтай кнігай на беларускай мове, не толькі на беларускай мове, на 3 мовах, так? На 4. На 4 гэта мовах. бортніцтва на 4. Вось, вот скажыце, як вот вам давялося працаваць над гэтай кнігай? Мне давялося зноў-такі працаваць у камандзе людзей, якія любяць гэту тэму. Яна такая салодкая, прыцягальная, сапраўды са старажытнымі каранямі. Гэта некаторыя падыходы ўжо былі, таму што гэта кніга, яна прадстаўляе сабой 6-й выпуск серыі «Культурная спадчына Беларусі». І ўжо былі падыходы да афармлення фармату, было відавочна, што гэта будзе 4 мовы. І тут пачалося з таго, што на працягу некалькіх гадоў аўтары Рэгіна Гамзовіч, Іван Восіпаў і фатограф Альфред Мікус сабралі матэрыял, жывы матэрыял у Лельчыцкім раёне, дзе сапраўды цэлыя вёскі займаюцца бортніцтвам. Гэта было цікава. Мы ўбачылі, гэта цікава, гэта прыгожа, гэта, ну, жывая тэма для вось серыі. І пачалася праца. Праца над кнігай велася, ну, паўгады, напэўна, ад таго, каб укласці тэкст. І вельмі важна было ў гэтай кнізе пакінуць тую жывую гаворку, тое слоўца, якое жыве на Палесе, ў Лельчыцкім раёне. Вось бортнік кажа з тэрміналогіяй ўсёй, з старажытнымі там тэрмінамі. Гэта укласці, каб беларускаму чытачу было зразумела, потым перакласці на рускую, англійскую і тут польская мова. Была такое, ну, праца напружаная, скажам. Вось, калі гаварыць пра літаратуру, пра філалогію, пра увогуле літаратурны працэс, вось Васіль Васильевич Зуёнак. У вас выйшла кніжка Васіля Зуёнка. У яго не выходзіла кніжак, у яго многа выйшла да гэтага кніжак, ён вядомы вельмі аўтар, чалавек абазнаны ў літаратуры, вопытны, аўтарытэтны. А вось якім чынам у вас знайшло вось увасабленне вось тое, што ён напісаў прозай? Проза. Нечакана было не толькі для нас. Васіль Зуёнак у прозе, ды яшчэ элегіі, паэтычны жанр, сумным такім настроем. А тут проза Васіля Зуёнка прапанавала нам даследчыца яго творчасці Наталья Заяц, кандыдат філалагічных навук, паглядзець. І паглядзелі. Гэта вельмі цікава. Гэта вельмі сакавітая мова напоўненая. Ты пачынаеш чытаць, і цябе ўжо вядзе аповед, ты не можаш супыніцца. Дарэчы, невялікія творы, але яны так трымаюць да канца з нечаканым такім развязкай у канцы, з сюжэтам. І Васіль Зуёнак, ён сам прызнаецца, вось чаму
ён не рашаўся. Ён кажа: доўгі час не рашаўся я аб'явіцца ў друку, бо ніяк не мог вызначыць, што ж гэта такое выходзіць з-пад майго пера. Апавяданне унутрана адчуваў не. Эсэ таксама штосьці не стасавалася. Многа было перабрана варыянтаў, прамых і апісальных. Пакуль раптоўна не прарэзалася, не ўспыхнула аднойчы. А чаму б не элегія? Ну і ён там працягвае, тлумачыць чытачу, чаму ўзяўся за элегію. А малады аўтар, чалавек, які вось толькі думае выдаць сваю кніжку, марыць выдаць сваю кніжку, які шлях, на ваш погляд, маладога аўтара, каб выйшла ў яго кніга? Малады аўтар, па-першае, гэта па ўзросце можа быць зусім розны чалавек. 20 гадоў, 30 і ў 50. У чалавека нарадзілася кніга. Што параю? Апублікуйце хаця б у інтэрнэце, апублікуйце свае творы, хаця ёсць, канешне, літаратурныя часопісы, добрыя ў Беларусі газеты. Паглядзіце на адваротную сувязь, атрымайце яе ад чытачоў. І тады здымецца вельмі важнае пытанне, ці патрэбна мая творчасць грамадству, чытачу. Гэта вельмі важна. А ўжо выдавецтва, яно будзе сувязным такім паміж аўтарам і чытачом, які матэрыялізуе гэту задуму. Ну, от працуючы ў выдавецтве, ці не ўзнікала ў вас жаданне самой нешта зрабіць у літаратуры, ці спрабавалі вы, ці ёсць у вас такія задумкі, ці ёсць такія напрацоўкі? Я больш схільна да навуковага доследу. Я не пісала мастацкіх твораў, так атрымалася. Навукова разглядала там мову, кантэксты, займалася прыметнікам беларускім у свой час, глядзела, як ён паводзіць сябе з назоўнікам, спалучаецца ў розных кантэкстах. Ну, такая лінгвістычная тэма у мяне была, не літаратурная. Першае пытанне нашай апытанкі гучыць так. Што, на ваш погляд, значыць любіць сваё? Любіць сваё – гэта зрабіць такую кнігу, каб чытаючы яе, людзі сказалі: люблю Беларусь, люблю сваё. Ну, гэта што тычыцца выдавецкай дзейнасці, а ўвогуле больш шырокім плане. Што значыць любіць сваё? Любіць сваё слова, сям'ю. Всё, гэтага дастаткова. Паважаць сябе. Вось скажыце, калі ласка, у якіх 3 месцах Беларусі вы параілі абавязкова пабываць кожнаму? З'ездзіце на Малую Радзіму, калі жывеце далёка ад яе. Схадзіце ў бібліятэку. І я раю, што мне вельмі падабалася музей сядзібы Агінскага, адноўленая ў Залесі. Калі ласка, прыязджайце, вас там чакаюць. Ну, і вось такое пытанне. Калі б у вас такая была магчымасць, віртуальная такая зараз, з кім бы з выбітных гістарычных асоб вы б хацелі б паразмаўляць, пазнаёміцца, пагаварыць? Ох, з Машына часу, напрыклад. Элізай Ажэшкай. З Элізай Ажэшкай? Хаця я не ведаю, як мы б... Яна па-польску пісала, паразумеліся. Хацелася б, так. Ну і вось, як філолагу, пра што мы гаварылі, і вы гаварылі пра тое, што вы любіце чытаць, што вы вывучаеце літаратурны працэс, што вы вывучаеце моўныя пэўныя залацінкі. Што вы зараз чытаеце і каго б параілі пачытаць нашым тэлегледачам? Я па працы чытаю зараз Уладзіміра Гаўрыловіча кнігу аповесці, якая атрымала залатое перо, называецца «Куды адлятае анёл». Вось. А параіла пачытаць, звярнуць увагу на сучасныя кнігі. Гэта Мікола Адам, гэта Васіль Зуёнак, гэта Навум Гальперовіч, тое, што вы бачыце. Калі ласка, чытайце. Ну што ж, жадаю вам поспехаў. Шлях ваш творчы пачынаецца паспяхова, хай ён працягваецца гэтак жа паспяхова і далей. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што сённяшняй маёй госцяй была намеснік галоўнага рэдактара выдавецтва «4 чвэрці» ў Мінску Жанна Клімянок. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.